Чаму Лукашенко пачаў рыхтаваць афіцэраў да найгоршага і загаварыў пра магчымую гібель? Ці далей Беларусь ад адкрытай вайны, ці гэта толькі паўза? Што чакае беларусаў у бліжэйшыя месяцы? Добры вечар, гэта «Прасвет», Сергеем Пелесою, а са мною ў студыю ўжо мой калега Віталь Цыганкоў. Вітанне, Віталь. Віталь, пачнем адразу з такой не зусім зразумелай заявы Лукашэнкі, якая магла занепакоіць вайскоўцам, якім ён гэта агучыў. Так? Мы бачым, што афіцыйна напружанне паміж Украінай і Беларусю спала. Былі заявы і Лукашэнкі дээскалацыйнай, украінскага боку. Але паглядзі вось на рыторыку Лукашэнкі. Падчас сустрэчы з вайскоўцамі, высокапастаўленымі, у ліку міністра абароны і маладымі афіцэрамі, ён там, трымаючы бакал з шампанскім, з галавы, это не быў падрыхтаваны тэкст, заявіў вось такую нечаканую штуку. Давайте послухаем. Чтобы вы понимали, не дай Бог, что случится, что ваши дети, ваша семья, жена будут в безопасности и будут иметь хоть какой-то фундамент под свою жизнь. Мы сделаем все для того, чтобы вы жили в своих квартирах, имели свой квадратный метр, потому что как мы будем погибать, если за нами ничего не будет, а за нами, еще раз подчеркиваю, семья. Віталь, чаму ён тлумачыць, што калі штосьці здарыцца, што можа здарыцца? Яны ж не хочуць вайны, не хочуць вайны. Ён гаворыць пра забеспячэнне сем'яў. Я разумею, гэта звычайная рыторыка. Так, мы праклапоцімся пра вас, а вы бараніце Беларусь. Але потым самая дзіўная штука, так? Гібель. Як нам пагібаць, калі там тыл не забяспечаны? Што гэта значыць? Я б не надаваў такого супервялікого значення, бо все жыццё Лукашенко, з аднаго боку, это можна назваць дыялектыка, так, калі гаворыць адно іншае, з іншага боку, гэта можна іншым нехарошым словам назваць шизофрэнія, так, в адной галаве. Калі абавязкова в адной прамове спачатку мы за мір і мір будзе, вайны ніколі не будзе, а з другого боку, мы все смяротнікі, памятаеш, такая заява была, альбо, як зараз, мы можем все памерці. Просто глядзіць на военных і думаю, вот я ім зараз нагаварыў такога, што мір будзе, што не хвалюйцеся, штосьці занадта не расслабяцца. Давай-ка это ж был такі поток свядомасці. А давай-ка я скажу, што вы ж все-таки военны, вы павінны гінуць за краіну, і лішні раз нагадаю вам, хто вы, вы давалі прысягу, вы павінны гінуць, калі вам краіна скажа. Не бачу я пад гэтым нейкіх такіх глыбокіх палітычных паставак. Гэта не тая сітуацыя, дзе ён прагаворваецца. То есть ён з'ездзіў у Расію. Мы не ведаем, пра што яны размаўлялі з Пуціным. Няма ніводнага фотаздымку, ніводнага відэазапісу. Потым ён паехаў у Кітай. Ясна, што спачатку запланавалі паездку ў Кітай, на вось гэтую выпускны колей, так бы мовіць, да? І пад гэта была Расія. Аб'ехаў там палову ўсходняй паўднёвай Азіі, вярнуўся. І вось ён прыехаў з нейкімі думкамі адтуль. Ці гэта не та сітуацыя, дзе ён агучвае вось нейкія свае рэфлексіі, роздумы? Не? Я думаю, гэтыя страхі вайны, яны будуць, і можна сказаць нашаму грамадству, нашым гледачам, што так, гэтую тэму падабаецца вам ці не, мы вымушаны будзем абмяркоўваць як мінімум бліжэйшы час, бліжэйшыя месяцы. Пагроза вступлення Беларусі вайны, яна будзе, пакуль нешта кардынальна не зменіцца, пакуль існуюць усе падставы для гэтай, хаця сапраўды Украіна, як мы бачым апошнія заявы, як ты сказал, ва ўступе аслабіла гэтую сваю рэзкую рыторыку, але тыя стратэгічныя падставы нікуды не падзеліся. Тое, што Беларусь з'яўляецца саюзнікам Расіі, Беларусі знаходзяцца расійскія там і спецыялісты, і часткова войскі, і, магчыма, ядерная зброя, то, што беларуская вытворчасць працуе на расійскую ваенку, а беларускі бензін, асабліва на фоне таго, што зараз в Расіі праблемы з бензінам спраўна паступае ў Расію, все гэта падставы для такога напружання. Хаця зараз часова можа быць якраз вынік паездкі Лукашэнкі в Кітай. Мы не ведаем, што паўплывала на украінскую пазіцыю, чаму раптам адбылася такая дээскалацыя. Можа быць, і еўрапейцы, і кітайцы адначасова Кіеву сказалі, слухайте, нам другі фронт не толькі вам не патрэбны, но і нам не патрэбны. І Кіев часова прыглушыў рыторыку. Але вось тыя стратэгічныя праблемы, пра якія відавочныя, пра якія я сказал, нікуды не дзеліся, і таму пагроза, пакуль ідзе вайна паміж Расіяй і Украінай, пагроза вступлення Беларусі ў вайну будзе заставацца. Так, пагроза застаецца, бо вайна працягваецца, і пуцінскі рэжым застаецца ў Крэмлі. А вось тая заява Кірыла Буданова, про якую мы з тобой казалі, давайте паслухаем яе, бо она сведчыць пра тое, што змянілася рыторыка афіцыйнага Кіева,
А Кирилл Буданов гэта не толькі генерал-майор і былы кіраўнік ГУР, але і, канешне, галава офісу Зеленскага. Даволі шчырая заява, паслухаем яе і абмяркуем. Я більш спокійно відношуся до питання Білорусі. І не треба нам робити ще одного ворога. Я не в тому сенсі, що ми самі щось там ескалюємо чи перебільшуємо. Ні. Але, в принципі, мати ще одного ворога і ще одну зону бойових дій нам точно не вигідно. Те, що вони нас почули, це дуже правильний крок. І треба сприймати його саме так. Лукашенко, я так розумію, дуже боїться не опинитися крайнім в цьому всьому замісі. Воно йому, очевидно, точно не потрібно нападати на Україну самому, правильно? Він боїться, що його змусять? Я навіть не розумію, для чого в теорії це могло бути йому потрібно. Угу. І, відповідно, станом на зараз... Війна з Україною для них буде крахом. Тому що з одного боку Росія, яка буде душити в братських обіймах і задушить в таких умовах до кінця. І вони це чудово знають. З іншого боку, Україна, яка просто може, щось може, скажімо так. Ну, може, чимало. Я про що я кажу. Тобто, нема сенсу жодного. Відповідно, станом на зараз, на момент розмови, загроза якихось, я не кажу навіть тільки наступу наземного. Я її не бачу зараз. Наступу немає, і загалом якихось агресивних, чи недружніх, чи якихось ще дій з боку РБ поки не високо. Я ж вам кажу, не треба шукати, як створити собі ще одного ворога. Віталь, Кирилл Буданов каже, яны нас пачулі і некалькі разоў, прынамсі 2 разы паўтарыў, што не трэба шукаць сабе ворага. У меня такое ўражанне складаецца, што дасведчаны разведчык і генерал-майор все-таки прагаварыўся, бо так он дзіўнавата адрэагаваў. Ён сказаў, што Украіна... Ну, вы не думаете, что Украина сама ранее свядома эскалавала и перебольшвала ўзровень военной пагрозы. Але вось менавіта эксперты, каментатары звярталі ўвагу, што аж чаму так Украина эскалуе? Нічога ж няма. Вось як бы ты пракаментаваў гэтую заяву Кирилла Буданова? Ну, я бы так, што ёсць розныя палітычныя задачы, і яны дасягаюцца заявамі, і калі яны дасягаюцца, рыторыка мяняецца. Гэта в палітыцы абсолютна натуральна і заканамерна. І все 3, нават 3,5 гады Украіна якраз гаварыла так, як зараз сказаў Буданов, што ніякай пагрозы з боку Беларусі няма, што нам не трэба адкрыццё другого фронту на 1000 кіламетраў, нам гэта невыгадна, гэта невыгадна і Беларусі. Все пачало мяняцца, адпаведна, недзе ў пачатку гэтага года, калі пайшлі рэзкія заявы і дзеянні Кіева. Ад заяваў да прыняцця там Ціхановскай Кіеве і гэтак далей. Чаму это пашло? Магчыма, Кіев бачыў, што Менск сапраўды ўжо занадта ўцягваецца ў расійскія, скажем, абаронку, ў расійскія падрыхтоўкі, тыя ж рэтрансляторы. І Кіев вырашыў, што проста ўжо нейкімі мірнай рыторыкай гэта не спыніць. Пачаў больш агрэсіўную рыторыку, што мы можам і па-іншаму. Мы з вами 3,5 гады жылі, так сказаць, успрымалі, хоць вы і вораг, як вораг, якой лепш, каб не ўмешваўся, успрымалі вашу пазіцыю, але вы неяк, кажа Кіев Менску, неадэкватна трошкі наш мірны падыход успрынялі. А ведаеце, мы можам па-іншаму. І тут уже выйшаў больш баявы таварыш з заявамі пра 500 мішэняў у Беларусі, якія мы адразу можам накрыць. Ну і выглядае, што паводле гісторыі з гэтымі рэтрансляторамі да Менску дайшло, што яны могуць і па-іншаму. І Лукашенко загаварыў мірна спачатку, стаў выбачацца, стаў гаварыць, што мы не пагражаем. Ну і потым, адпаведна, Кіев бачыць, што ў пэўным сэнсе, напэўна, дасягнулі сваіх мэтаў і в рытарычнай сферы, і в тым ліку в ваеннай сферы, калі прыняць тую версію, што трансляторы ўжо не працуюць. І кажа, мы зноў вернемся да старой палітыкі, што на самой справе вайна не патрэбна ні вам, ні нам. Так, зразумела, Лукашенко змяніў рыторыку, напужаўся, да яго дайшло, гэта зразумела, так? Але ж ёсць Путін. Ён галоўны феадал, не Лукашенко, так? І вось пакуль Менск і Кіев прабуюць так зафіксаваць гэты хіскі спакой, эту дээскалацыю, на захадзе папярэджваюць. Наш калега Алесь Сіліч запісаў каментар былога намесніка асістэнта генсека НАТО Джеймі Шэа, які кажа, што Путін прыціснуты эканамічнымі праблемамі, атакамі украінцаў па НПЗ, па інфраструктуры, можа все-таки вернуцца да думак пра беларускі плацдарм. Давайте паслухаем гэтую заяву.
Цяжка дакладна ведаць, што Путін збіраецца рабіць цяпер. Я маю на ўвазе, што ён відавочна прыціснуты да сцяны і ў яго заканчваюцца варыянты. Ведаеце, расійская эканоміка коціцца на дно. Украіна вельмі паспяхова вынішчае расійскія нафтаперапрацоўчыя заводы. На гэтым тыдні яны нават паразілі дронам цэлі ў Омску, у Сібіры. Такім чынам, уся Расія цяпер уразлівая для украінскіх удараў. Сёння я бачу, што Путін забараніў экспарт дызельнага паліва, бо ў Расіі ўзнік яго дэфіцыт. У яго заканчваюцца грошы. З'явілася перспектыва, што ЗША зноў увядуць санкцыі. І, канешне, ён не вельмі прасоўваецца на полі бою. Так што вайна для Пуціна ідзе ў нікуды. А азначае гэта, што апазіцыя ўнутры Расіі хутчэй за ўсё будзе расці. І таму ён мусіць нешта рабіць, праўда? Альбо спыніць спецыяльную ваенную аперацыю, альбо паспрабаваць нешта новае. А калі ты прыціснуты да сцяны, ты становішся адчайным. І ў гэтым сэнсе, так, Пуцін цалкам можа вырашыць, што яму трэба зрабіць нешта драматычнае, іншае, выпрабаваць іншыя варыянты. Гэта азначае, канешне, спробы атакаваць Украіну з розных кірункаў. І гэта зноў актуалізуе, які на пачатку вайны беларускі варыянт на поўнач ад Кіева. Таму нам застаецца толькі чакаць і назіраць. Я думаю, гэта тое, каля чаго НАТО мусіць быць вельмі насцярожаным і, безумоўна, вельмі жорстка папярэдзіць Лукашэнку пра наступствы большага ўцягвання ў гульню з Пуціним. Хаця я не ўпэўнены, што Лукашенка сам гэтага асабліва хоча. Віталь, ну зразумела, Лукашенко гэтага не хоча, але Путін можа гэтага хацець. Вось вся гэта сітуацыя, як бы ты пісаў, ці Беларусь аддалілася гэтай ваеннай катастрофы пасля турне, пасля заявы Лукашэнкі, пасля заявы Буданова, так, пасля саміту НАТО, пра які мы зараз яшчэ трошкі паговорым, ці не? Ці гэта пауза? Это пауза. Стратэгічна не, як я казала, уже стратэгічна мала што змянілася, але тут мы вступаем в такую, ну, скажем, сферу, як рацыянальная, лагічная рэч в абмеркаванні Пуціна. То, што памятаеце, все перад пачаткам вайны казалі, ну не можа ён напасці на Украіну, адны мінусы. І вось у гэтым сэнсе сапраўды, як правильна кажа заходні палітык, генерал, што ёсць альбо пайсці на мір, здаецца, нармальнае рашэнне, да? Альбо, ну, неяк радыкалізаваць, эскаліраваць. І эскаліраваць ёсць некалькі варыянтаў. Беларусь толькі адзін з іх. Напасці на нейкія краіны Балтыі, ну, хаця бы там правакацыі нейкі. Ударыць па нейкіх умоўных Жэшаву, па нейкіх кропках на тэрыторыі заходніх краінаў, якія дапамагаюць Украіне. Маўляў, вы б'еце па расійскіх, мы можам біць па тых, хто пастаўляе ў краіне тэхніку. Вот што-небудзь такое. Ну, не кажу пра самы страшны, чацвёрты варыянт, это які заўсёды таксама прысутнічае хаця бы тэарэтычна, гэта тактычная ядзерная зброя. Вось ці ён пакуль выглядае, што Пуцін вырашыў, ну, на дадзены момант нічога не эскаліраваць, а ўсё ідзе як ідзе. Ён выступіў тады перад расійскай думай у нядзелю мінулую, сказаў, што мы атакуем, все нормально, вайна ідзе як належыць, все здорага. І на сёння вот такая сітуацыя. В гэтай сітуацыі пакуль Лукашенко адпетляў. Ясна, што ён не хоча. І пакуль вось гэтае пытанне, ну, которое многія ввогуле лічаць трошкі штучным, паколькі, як заяўляе, напрыклад, Артём Шрайбман, часткова я з ім згодны, што самой Расіі што дасць гэтае включэнне Беларусі в вайну непасрэднае. Гэтыя 50 тысяч не самых падрыхтаваных жаўнераў беларускага войска? Я не зусім са Шрайбманам згодны. Я думаю, што дасць. Гэта адцягне хаця б некалькі брыгад з поўдня украінскіх. Але тое, што калі потым пойдуць украінцы, умоўна скажем, назад на Беларусь і ўзнікне тут дапамагаць трэба будзе этой Беларусі, сітуацыя можа быць непрадказальная. Прыйдзецца больш расійскіх войскаў для ратавання Лукашэнкі дасылаць. Ясна, што ёсць нейкія стратэгіі ў Расіі, которые все это разлічваюць і дакладаюць Пуціну. Но мы не ведаем, што ў яго галаве. Віталь, давай яшчэ паглядзім сюжэт пра тое, ці гучалі беларускія акцэнты на саміце НАТО, як ацэньваюць Беларусь натаўскія лідары, і пасля гэтага у нас застанецца час на адно пытанне. Джеймі Шэй пряма кажа, НАТО мусіць вельмі жорстка папярэдзіць Менск. І, як паказаў минулы саміт Альянсу ў Анкары, заходнія саюзнікі настроеныя сур'ёзна. А вось для Беларусі вынікі саміту трывожныя. Альянс афіцыйна прапісаў нас, ну, то бок Беларусь, як проксі Расіі і адзіную мілітарызаваную прастору пагрозы з Расіяй. Падрабязнасці ў нашым сюжэце. Галоўным шоуменам саміту НАТО ў Анкары, як і чакалася, стаў Дональд Трамп. Вось яна, палітыка без рэтушы.
Амерыканскі лідар зноў запатрабаваў Грэнландыю, назваў Іспанію жахлівай і гучна скардзіўся, што саюзнікі кінулі яго ў Іране. Але ёсць і добрыя навіны. Кіеў атрымае абарону ад расійскіх балістычных ракет. І так, адно з пытанняў, якое мы будзем абмяркоўваць, гэта тое, што мы дамо вам ліцэнзію на вытворчасць ракет «Пэтрыёт». Гэта даволі здорава, праўда? Тады вы не зможаце скардзіцца, што мы пастаўляем іх недастаткова. Я кажу, вырабляйце іх самі. Для Украіны вынікі сустрэчы ў Анкары гучаць абнадзейліва. Трамп з большым даверам стаў адносіцца да Зяленскага і дасягненняў украінскай арміі. Ды і НАТО вырашыла перадаць сёлета афіцыйнаму Кіеву $70 мільярдаў ваеннай дапамогі з абяцаннем працягнуць у наступным годзе. Альянс гатовы дапамагаць, бо бачыць вынік на полі бою. Мы бачым, што Украіна наносіць удары ў глыб Расіі па энергетычнай інфраструктуры, абаронных аб'ектах і лініі фронту. Раней у гэтым годзе Пуцін дабіваўся пэўных поспехаў, але зараз сітуацыя больш-менш перайшла ў стан тупіку, таму ў яго справы ідуць дрэнна. Зараз існуе цвёрдая прыхільнасць 32 саюзнікаў па НАТО працягнуць падтрымку Украіны, і я лічу гэта абсалютна важным і значным. У выніковай дэкларацыі саміту НАТО Расія згадваецца як устойлівая стратэгічная пагроза. Беларусь на сустрэчы згадвалі як інструмент у цеснай звязцы з Расіяй. Палітыкі альянсу прадстаўляюць афіцыйны Мінск пазбаўленым уласнай палітычнай і ваеннай суб'ектнасці, згадваючы абедзве краіны як адзіную стратэгічную прастору, падыход, у якога ўжо ёсць правыя наступствы для беларусаў за мяжой. Усе астатнія краіны Еўропы сутыкаюцца з пагрозамі, якія ідуць ад Расіі і Беларусі. Мая краіна мае вельмі працяглую мяжу з Беларуссю, якая з'яўляецца блізкім саюзнікам і фактычна проксі Расійскай Федэрацыі. А таксама мы маем 120-кіламетровую мяжу з Калінінградскай вобласцю. Таму гэтыя раёны з'яўляюцца высока мілітарызаванымі і ўяўляюць пагрозу для суседзяў. Вынікі сустрэчы на вышэйшым узроўні дзяржаў-чальцоў НАТО стракацяць адрозненнямі ў адценнях. ЗША не пакінулі арганізацыю, але значна сапсавалі настрой многім саюзнікам. Затое эвалюцыя НАТО дэманструе, што гэта цалкам жыццяздольны мадэль арганізацыі, калі рашэнні прымаюцца менавіта ў Еўропе, так, як гэта было з падтрымкай Украіны або стрыманым стаўленнем да амерыкана-іранскага канфлікту. Віталій, літаральна одно пытанне яшчэ па выніках саміту. Мы бачым, што Еўропа бярэ на сябе такую адказнасць, так, і што Трамп, не гледзячы на розныя такія кантраверсійныя заявы, все-таки ЗША застаюцца в НАТО. Вось гэтыя чуткі, што там адваліцца ЗША, это нічога не спраўдзілася, так? Больш таго, нават ракеты «Пэтрыёт» дазваляюць украінцам вырабляць. Ён нават ухваліў гэтыя удары па внутренняй Расіі, кажа, што это спрыяе таго, каб мір хутчэй дасягнуўся. Але для нас галоўнае, што нас сістэматычна, асабліва суседнія дзяржавы, называюць часткай ваеннай машыны, часткай ваеннай сістэмы Расіі. Што Беларусь уже не суверенная дзяржава, я сам это шмат разоў чуў. Ці гэта азначае, што для Лукашэнкі заходні кірунак канчаткова закрыты, ці не? На дадзены момант так. І нас так давно ўжо, да 22-го году. Многіх беларусаў крыдзіла, калі сустракались з заходнімі палітыкамі, асабліва з ваеннымі, і тыя казалі і в 16-18 падчас так званай лібералізацыі, што Беларусь в военном сэнсе мы разглядаем як частку расійскай военнай машыны. Все гэтыя шматлікія дамовы, все это было. А зараз, тым больш пасля пачатку шырокамаштабнай вайны, гэта тым больш. Безумоўна, на сёння Лукашенко можа толькі нейкім чынам палепшыць хаця бы да стану не страшнай халоднай вайны адносіны. Но ён не можа развернуцца, вот калі часам кажуць, Лукашенко там пераабуецца ў паветры, пойдзе на захад. З яго гісторыі, з палітычнай сістэмай Беларусі гэта немагчыма. Магчыма, максімум это мірнае суіснаванне, як было в халодную вайну. І гэта добрая навіна для Лукашэнкі, але кепская для нас, пакуль што так, для беларусаў, бо мы надалей не можам Беларусь вярнуцца. Віталій, дзякую табе за той каментар. Я нагадаю, што маім і спадарства госцем быў Віталій Цыганкоў, палітычны каментатар і журналіст Белсату. А мы пераходзім до нашай апошняй тэмы. Лукашенко шукае прастору для манеўру на іншых кірунках. На гэтым тыдню ў Беларусь прылецеў прэзідэнт Узбекістана Шаўкат Мірзіёеў. Гэта чалавек, які паказвае прыклад сапраўднай шматвектарнасці. Ён умудраецца сябраваць з Кітаем, купляць зброю ў Расіі і заключаць мільярдныя здзелкі з Трампам. Больш у сюжэце Надзеі Бельскай. Відэа з рэміксам беларускай класікі «Белавежская пушча», творчасць прэсавай службы прэзідэнта Узбекістану Шаўката Мірзіёева. 8 ліпеня ён прызямліўся ў Менску.
З аэрапорту праз монумент перамогі да Лукашэнкі ў адну з ягоных рэзідэнцыяў. Привет, дорогой. Спасибо большое. Спасибо, что ты приехал в гости. Почему? У Беларусі на Узбекістан вялікія спадзевы. Выйти на 2 миллиарда долларов. Цифры говорят сами за себя. 2 мільярды долараў агульнага таваразвароту. Мэта на бліжэйшыя 4 гады. 1 мільярд да канца гэтага году. Гэткія лічбы агучылі беларускія і узбекістанскія бакі на 3-м супольным форуме рэгіёнаў. За прошедшие 10 лет объем взаимной торговли товарами вырос более чем в 13 раз. С 64 миллионов долларов до 854 миллионов в 2025 году. За 5 месяцев текущего года товарооборот между нашими странами вырос практически на 40%. Для параўнання, таваразварот Беларусі з Кітаем летась перакрочыў 8 мільярдаў долараў. Ва Узбекістан Беларусь прадае прадукты харчавання, асноўная доля экспарту сельгастэхніку, хімічную прадукцыю, прамысловую сыравіну. Таксама да параўнання, паводле афіцыйнага статбюро Узбекістану, летась Пекін імпартаваў у Ташкент прадукцыі амаль на 15 мільярдаў долараў. Беларусь на 780 мільёнаў. Непараўнальная розніца. По итогам первой части переговоров в узком составе уверен, у нас есть реальные возможности выйти к 2030 году на товарооборот в 2 миллиарда долларов. Белорусская продукция не конкурентна. Я думаю, что, конечно, когда з'являются некие кризы, недзе там, можливо, попередние поставщики, тут треба більш детальово глядіти, де Узбекистана, наприклад, чи там зачепили Узбекистан падзеі у Персидской затоке. Узбекистан вольны абіраць, дзяржава імкнецца дыверсіфікаваць гандаль, маючы Кітай галоўным эканамічным партнёрам, да ўвогуле прытрымліваецца шматвектарнай палітыцы. У Расіі набывае зброю і праводзіць сумесныя вучэнні. Праз арганізацыю цюркскіх дзяржаваў падтрымлівае дачыненне з Турэччынай, мае добрыя стасункі з ЗША. З пачаткам аперацыі ў Афганістане ў нулявых Ташкент дапамог Вашынгтону лагістыкай для ваенных грузаў. Пасля абрання на пасаду прэзідэнта ў 2018 годзе Мірзіёєў пашырыў супольныя з Вашынгтонам праграмы па навучанні ваенных і абароне межаў. А летась Мірзіёєў і Трамп на асабістай сустрэчы дамовіліся на тое, што прэзідэнт ЗША назваў неверагоднай гандлёвай ды эканамічнай сделкой. Уважаемый господин Трамп, мы высоко ценим ваш личный вклад в обновление перезагрузки Си-5+1. Дзяржава з савецкім мінулым здолела захаваць суверэнітэт і нейтралітэт ва ўзаемадзеянні з Расіяй, геаграфічнае становішча ці мастацтва высокай палітыкі. Уцягненне ў вайну – гэта расплата за падтрымку ў 2020 годзе. Залежнасць Мірзіёева, як і раней залежнасць Карымова ад Масквы заўсёды была непараўнальна меншая, чым Лукашенка. Легітымнасць і стабільнасць рэжымаў у цэнтральна-азіяцкіх рэгіёнаў не трымалася на падтрымцы Крамля. Яна трымалася збольшага на спецыфікі функцыянавання саміх гэтых грамадстваў і краінаў, далёкае палажэнне ад Еўропы, дзе еўрапейскія ўплывы былі абсалютна мінімалізаваныя. Розніца ў тым, што Еўропу Лукашенка згубіў і цяпер вымушаны здабываць асабістымі сустрэчамі, пераважна з расійскімі губернатарамі, кожны рубель. Для большай прывабнасці ў вачах ташкенцкага кіраўніцтва ў Менску адчынілі гандлёвы дом з таварамі з Узбекістану. На чые грошы не кажуць, наўрад ці Ташкенту інакш прадставілі б як інвестыцыі. Па выніку двухбаковай сустрэчы ўрады Беларусі і Узбекістану падпісалі дарожную мапу, асноўныя кірункі працы на бліжэйшае пяцігоддзе. Візіт Мірзіёева ў Беларусь завершаны. Для блага двух народов, мой брат дорогой, чтобы он все сказал, надо выполнять. На твары Лукашэнкі ўвесь смутак беларускага дыктатара. Настолькі вольнай птушкай яму ўжо не быць. Ну, ось бачите, президент Узбекистана назвав Лукашенку по выніках візиту братом. І все, що він вирішить, треба виконувати. Гэта быў прасвет на Белсаце. Для вас працаваў я, Сергей Пелеса, і вся каманда нашай праграмы. Бывайце і трымайцеся.